Вас вітае служба інфармацыі і тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Михаил Сеніцын. Глядзіце ў гэтым выпуску. Ад Сахаліна да Рэчыцы буравая кампанія плануе да рэалізацыі буйныя сацыяльныя праекты. Жніво пад кантролем. Пракуратура вобласці праводзіць рэйды ў гаспадарках. Нечаканая папулярнасць. Мазырскі школьнік паехаў палоць бульбу і стаў зоркай садсетак. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Сёння вытворчыя магутнасці буровой кампаніі «Дельта» ацаніў старшыня гомельскага аблвыканкама Іван Крупко. Губернатару далажылі аб ключавых эканамічных паказчыках і прадэманстравалі буйныя прамысловыя аб'екты прадпрыемства ў Сібіры. Але на парадку дня не толькі вытворчасць. У рэалізацыі адразу два маштабныя сацыяльныя праекты. Першы – будаўніцтва спартыўна-аздараўленчага комплексу ў вёсцы Аляксандраўка Рэчыцкага раёна. Спартыўны аб'ект ствараецца для жыхароў усіх бліжэйшых вёсак. Тут будуць працаваць бясплатныя секцыі па тэнісе. Другі праект носіць буйны міжнародны характар. Мы договорились с Корпорацией развития Сахалинской области об обмене студенческими отрядами. Мы за свой собственный счет членов БРСМ, опять же, это наши дети наших деревень, нашего района, 10 человек, самых лучших, едут на Сахалин, будут участвовать в масштабном мероприятии «Крылья Сахалина», международный детский форум. А с той стороны 10 молодых людей отправляются сюда посмотреть красоты Беларуси. Сёння «Дельта» – гэта згуртаваная каманда з 1300 супрацоўнікаў. З калектывам сустрэўся кіраўнік рэгіёна. Галоўнай тэмай адкрытага дыялогу стала захаванне бяспекі жизнедзейнасці. На сустрэчы абмеркавалі, як абараніцца ад кібератак і не стаць ахвярай тэлефонных ашуканцаў. Таксама разгледзелі пытанні бяспекі на дарогах, на вадзе, у побыце і тэму аховы дзяцінства. У знак удзячнасці за змястоўную размову і візіт на прадпрыемства губернатару прэзентавалі карціну з выявай важнага аб'екта кампаніі ў Сібіры. У ходзе рабочай паездкі Іван Крупко наведаў таксама і рэчыцкі метызны завод, дзе азнаёміўся з ходам вытворчасці і пагутарыў з калектывам. Бяспека – гэта мірнае неба над галавой, а яе падмурак – адказнасць кожнага грамадзяніна. На гомельскім хімічным заводзе ў межах адзінага дня інфармавання таксама абмеркавалі ключавыя аспекты бяспекі. Ад лічбавай прасторы да правілаў паводзінаў на вадзе. Перад калектывам прадпрыемства выступіў намеснік старшыні канцэрна «Белнафтахім» Віталь Мілевіч. Сёння доля кіберзлачынства ў Беларусі каля трэці ад усіх зарэгістраваных. Штодня каля 50 чалавек развітваюцца са сваімі сродкамі праз хітрасць махляроў. Пры гэтым ахвярамі лічбавых пагроз становяцца не толькі пажылыя людзі. Алгарытм дзеянняў павінен ведаць кожны. Безопасность зависит, как правило, в первую очередь от своего личного поведения. Как ты к этому относишься в целом, именно человек. Я постарался в этой встрече людей в первую очередь нацелить, чтобы они сами понимали, когда человек сам пропускает это через себя, понимает, что это важно. Он и относится к этой вещи как важной. Для себя, ну и для своих окружающих. Очень полезно, потому что мы все уже, наверное, привыкли, когда нам звонят якобы из банка, просят кодовое слово, да, назвать. То есть мы уже всю эту проблему знаем, все сталкивались. Но ведь существует очень много способов других, когда мошенники изощряются и представляются нашими родственниками, либо нашими руководителями и требуют произвести некие действия. Поэтому нужно знать, как себя обезопасить. Яшчэ адзін важны акцэнт сустрэчы – бяспека ў рэальным жыцці падчас летняга адпачынку. У разгар купальнага сезону работнікам і іх сем'ям нагадалі аб правілах паводзінаў на вадзе. Галоўнае патрабаванне – ні на хвіліну не пакідаць дзяцей без нагляду каля вадаёмаў, выкарыстоўваць выратавальныя камізэлькі і цалкам адмовіцца ад небяспечнага нырання і ўжывання алкаголю. Маштабная рэканструкцыя на мяжы Брэсцкай і Гомельскай абласцей ператварыла часовую пераправу ў адну з самых абмяркоўваемых тэм у інтэрнэце. Каб захаваць прамы рух па трасе М10 і пазбавіць вадзіцеляў ад шматкіламетровага аб'езду, тут узвялі часовы мост праз раку Случ. Як канструкцыя спраўляецца з нагрузкай і што кажуць тыя, хто штодня перасякае рачную мяжу? Наша здымачная група накіравалася на месца падзей, каб убачыць усе нюансы руху, выслухаць меркаванні вадзіцеляў і даведацца прагнозаў спецыялістаў. Падрабязнасці ў Тацяны Піменёнкавай. Гэты
Гэтыя кадры і гукі літаральна ўзарвалі беларускія соцсеткі. Часовы аб'ект запусцілі адразу ж, як толькі асноўны мост закрыўся на маштабную рэканструкцыю. Тут цалкам знялі абмежаванні па шырыні і танажы. Адзіночны велікагруз вагой да 112 тонн праходзіць свабодна, а машыны ў складзе калон дапускаюцца масай да 42 тонн. Для дальнабойшчыкаў гэта стала выратаваннем, не трэба матаць сотні кіламетраў у аб'езд праз суседнія раёны. Але тое, што для кагосьці плюс, для іншых минус. Легковушка навряд ли может разорвать металл сантиметровой толщины. В основном это будет большой груз. Они, как правило, сейчас там минимум 50-70 тонн. То есть с грузом вместе и плюс машина. Усилия просто колоссальные. Множество. Ремонтируем каждый день. Дежурим, мы в пятницу по-любому выезжаем. И если есть какие-то замечания, в воскресенье тоже оперативно устраняем, стараемся. Увесь поток машин накіраваны ў одну вузкую полосу, дзе рухам у аўтаматычным рэжыме кіруе светлафор. Як вынік, на аб'екце імгненна выраслі заторы. Лагістычную артэрыю захавалі без паўзы, але вадзіцелям трэба запасацца цярпеннем. Асноўная праблема тут узнікала на выхадных, калі рэзка павялічваліся потокі транспарту. Каб вырашыць дадзенае пытанне, спецыялісты скарэктавалі працу светлафора. Больш за тое, зялёны сігнал быў павялічаны на 70%. За бесперапыннага потоку цяжкіх фур часовы мост пачаў у прамым сэнсе трашчаць па швах. Каб гарантаваць бяспеку, дарожныя службы працуюць на аб'екце ў рэжыме нон-стоп. Спецыялісты штодзень праводзяць маніторынг і адразу ж латаюць пашкоджаныя ўчасткі палатна. Менавіта гэты бесперапынны кругласутачны догляд і аператыўны рамонт гарантуюць. Часовая пераправа надзейная, а рух па ёй цалкам бяспечны. Возможность обрушения отсутствует, то есть обрушения никакого не будет. Сама конструкция несущих способностей моста сделана надежно. Но металлический этот настил, понятно, что, как повторюсь, уже от таких динамических нагрузок разрушается. Поэтому, возможно, в ближайшие дни мы сюда усилим, со всех своих филиалов направим дополнительные средства, чтобы ускорить в эти сжатые сроки, в этих 30-40 минут сделать больше, гораздо больше работ. Каб перавесці гэтыя работы, спецыялістам даводзіцца ненадоўга прыпыняць рух. Кароткачасовыя перакрыцці доўжацца літаральна каля 30 хвілін. Дарожнікі просяць вадзіцеляў ставіцца да гэтага з разуменнем, бо часовыя нязручнасці нішто ў параўнанні з бяспекай чалавечых жыццяў. А пакуль рамонтныя брыгады працуюць, мы пацікавіліся меркаваннямі тых, хто бавіў хвіліны чакання ў сваіх аўтамабілях. Не часто с пониманием. Нет, я никуда не спешу, поэтому нормально отношусь. Плохо, конечно, что долго так нужно стоять. Не знаю. Пускай бы быстрее сделали, да мы поехали бы, да и все. Часто вообще по этому маршруту путешествуете? Часто. Это сегодня первый раз, просто у меня еще группа есть по поводу этого моста. Уже пишут 4-й или 5-й раз, день даже, что мост ремонтируется. С пониманием. Часто используете этот маршрут? Нет, раз в неделю. И сколько приходится ждать? Это первый раз так. А до этого как было? Минут 5, максимум 10. Чакаць засталося нядоўга. Нарматыўны тэрмін заканчэння маштабнай рэканструкцыі стацыянарнага моста праз Случ запланаваны на гэты год. А пакуль у кожнага ёсць выбар павольна праязджаць часовую пераправу або аб'язджаць праз альтэрнатыўныя маршруты. Тацяна Пімнёнкава, Владзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Гарачая пара на полях под жорсткім наглядам. Супрацоўнікі пракуратуры праводзяць рэйды. У цэнтры ўвагі ўсё, ад чаго залежыць лёс ураджаю. Спраўнасць тэхнікі, наяўнасць запасных частак, захаванне тэрмінаў і бесперабойная праца збожжасушыльных комплексаў. На палеткі разам з пракурорамі выехала і наша здымачная група. Здравствуйте, областная прокуратура. Как у вас обстановка с готовностью зерноуборочных комбайнов? Все работали? Все работают. Именно готовность, как у вас? 100%. На балансе гаспадаркі «Дружба Аўцюкі» 8 збожжаўборачных камбайнаў, і ўсе яны зараз у палях. Каб упэўніцца, што для бесперабойнай працы ўсяго хапае, на складзе правяраюць наяўнасць запасных частак. У разгар жніва любая дробная памылка без аператыўнай замены можа каштаваць гаспадарцы страчаных тонн збожжа. Больших материальных затрат на ремонт у нас не было. Все было текущим ремонтом. Запасные части у нас имеются, но накапливать их не стоит. По мере потребления мы подвозим что-то. Все запчасти на снабах, на техсервисе
на других организациях в Сельмаше все есть в наличии. Асобная увага бяспецы. Контроль за цвярозасцю на працоўных месцах тут строгі. З алкатэстарамі праблем не ўзнікла. Усе прыборы працуюць спраўна, ёсць неабходны запас. Адрас наступнай кропкі рэйду падказаў гул магутнай тэхнікі. Пакінуўшы мехдвор, прокуроры накіраваліся на суседні збожжасушыльны комплекс. На адкрытай пляцоўцы тоны ячменю і рапсу. Надвор'е пераменлівае, таму заканамерна ўзнікае пытанне. Скажите, пленочное полотно у вас есть какое-то, чтобы накрывать кучи, которые находятся на улице? Мы были возле склада, видели сотни пленки лежит. Хватает у вас пленки? Да. То есть, если что, если дождь, непогода, оперативно накрывается? Адной гаспадаркай прокурорскі маршрут не абмяжоўваецца. Наперадзе самае гарачае месца жніва прама ў поле. У адкрытым акцыянерным таварыстве «Прудокская» праца кіпіць самай раніцы. Нагрузка на кожны камбайн сур'ёзная, каля 500 гектараў. Цана кожнай хвіліны вельмі высокая. Стаўку ў гаспадарцы робяць на правераныя кадры. Усе камбайнеры вопытныя, экіпажы цалкам сфарміраваны і гатовы да любой праверкі на трываласць. Топливом обеспечены полностью. Простоя из-за топлива не бывает. Горячее питание двухразовое. Питьевой режим обеспечен. Механизаторы подвозятся, отвозятся. Обслуживание есть. Обслуживающие организации тоже оказывают свою помощь. Где-то в долг, где-то і рассчитывать. І як бы аграрыі не спяшаліся сабраць ураджай да дажджоў, бяспека людзей заўсёды застаецца на першым месцы. Супрацоўнікі пракуратуры пільна правяраюць кожную дробязь. Ад наяўнасці спраўных вогнетушыцеляў у кабіне да кандыцыянера, бо працаваць у 30-градусную спёку без ахалоджвання задача небяспечная. І калі ў ходзе гэтай канкрэтнай праверкі ўсё прайшло добра, то, на жаль, такая ідэальная карціна складваецца далёка не ўсюды. В ходе проверок нами выявляются факты отсутствия достаточного количества исправной техники, нарушения технологий заготовки кормов, правил пожарной безопасности. С начала уборочной кампании прокурорами внесено свыше 30 актов надзора. Выявленные нарушения оперативно устраняются. Надзорные мероприятия в данном направлении будут продолжены. Бітва за ўраджай працягваецца. У рэгіёне ўбрана звыш 45 тысяч гектараў збожжавых культур. І пакуль кампанія не завершыцца, кантроль не аслабне. Пракуратура працягне сачыць за законнасцю і парадкам на кожным поле. І галоўнае гэтай справе не пакараць, а правесці ўсю кампанію па літары закона. Тацяна Піменёнкова, Уладзіслаў Казлоў, Ольга Канавалова, тэлерадыёкампанія «Гомель». Канікулы яшчэ ў разгары, але для бацькоў школьнікаў наступае гарачая пара. Па ўсёй Гомельскай вобласці пачалі працу школьныя кірмашы. Сёння гэта цэлая індустрыя з сотнямі варыянтаў. Пра тое, дзе можна набыць усё неабходнае да 1 верасня і колькі прыйдзецца выдаткаваць, даведалася Дар'я Дрожжа. Сям'я Яўневіч справу ў доўгую скрыню не адкладвае. Калі расце маленькая модніца, адзенне ў школу выбраць непроста. На цэнтральным рынку яны стратегія. Глядзяць на якасць тканіны і универсальность фасону. Вещей практически не осталось, потому что детки быстро растут, и каждый год нужно что-то обновлять, что-то подбирать. Вкусы меняются. Вот. Поэтому смотрим что-то такое современное, модное, стильное, в их стиле. Выбор, я думаю, еще будет большой, поэтому будем думать. Хоць кірмашы толькі адкрыліся, а пакупнікоў ужо дастаткова. Бацькі прызнаюцца, галоўная наяўнасць усяго пераліку адразу. А асартымент стракаціць. Ад класічных фартухоў да модных ходзі для старшакласнікаў. І дзелавы стыль пры гэтым вытрыманы. Мы еще не выбрали одежду, но я вообще-то склоняюсь больше к белым рубашкам и черным штанам без ремней, потому что с ремнями мне не очень нравится, потому что сейчас не в моде. Пока что ничего не взяли, но скоро я уже буду одеваться. Альбомы, цветная бумага, картон, все, ножницы, клей, вообще абсолютно все. Выбираем, прицениваемся. У меня в школе в Израиле разрешается любой цвет майки, главное без разных, вот такой вот. Без узоров? Без узоров. И просто наклеивается наклейка символа школы. Карандаши, и фломастеры, и ручки, и блокноты, и папки. Обязательно покупаем, хотя мы живем в другой стране, но это наша родная страна, здесь наша родина. На пляцоўках ідуць па прынцыпе ўсё ў адным. Тут можна і вобраз сабраць, і партфель напоўніць. Цэны пры гэтым на любы бюджэт. Камплект адзення для хлопчыка ад 110 до 560 рублёў. Для дзяўчынкі ад 100 до 620. Напоўніць рюкзак неабходнай канцелярыі абыдзецца ў суму ад 35 до 220 рублёў у малодшых класах, а для старшакласніка ад 40 до 225. У нас есть все для того, чтобы собрать рюкзак ребенку в школу. Есть тетради, дневники, обложки для учебников, для тетрадей, ручки, карандаши, ластики, точилки, счетный материал для детей помладше. Есть цветные карандаши, краски,
У нас есть одежда на деток с 1 класса и до последнего класса. Например, для этой девочки мы можем предложить спортивный костюм, штаны спортивные, платьюшки, переднички. Все можем предложить. Кірмашы разгарнуліся ў кожным раёне вобласці. У абласным цэнтры галоўная пляцоўка «Цэнтральны рынок». Дадатковая лакацыя адкрыецца 22 і 23 жніўня каля супермаркета «Алми». Там школьны кірмаш будзе працаваць з 10 раніцы до 5 вечара. Гандаль арганізаваны так, каб бацькам не давялося аб'язджаць паўгорада ў пошуках патрэбнага памеру. Целью обеспечения спроса населения Гомельской области будет запланировано 22 площадки под реализацию школьных товаров. Будет проведено 94 ярмарки, в том числе 67 выходного дня. Асаблівы ўзор зроблены на прадукцыю айчыннай вытворцы. Гэта жлобінская швейная фабрика, мазырская, дзяржынская, Полесье, Славянка и Коминтерн. Их продукция сертификована, отповедает школьным стандартам и представлена в широком ассортименте. А коллекция предназначена для школьной программы. Это выбраны базовые цвета темно-синий и черные цвета. У нас есть коллекция в поливискозе. Это классические модели: пиджак, жилеты, брюки. Есть модели в джерси, ткань такая а-ля трикотаж. Это для подвижных наших мальчиков. Очень комфортно носить. Есть немножко маленькая коллекция из хлопка. То есть кто любители полностью натуральных тканей, они выбирают, родители и дети, хлопковые коллекции. Пакуль школьники атрымліваюць асалоду ад канікулаў, бацькі ўзброіліся спісамі. Галоўнае паспець до 1 верасня, пакуль ёсць выбор па памеры і бюджэце. Дар'я Дрожжа, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». 35-й міжнародны фестываль мастацтва «Славянскі базар» у Віцебску афіцыйна і ўрачыста адкрыўся сёння на галоўнай сцэне летняга амфітэатра. Белтэлерадыёкампанія правядзе прамую трансляцыю галоўных канцэртных праграм «Славянскага базару», а таксама прапануе шырокую падзейную панараму свята. Запрашэнне на фестываль гледачам «Беларусь-4 Гомель» перадаў дырэктар міжнароднага фестывалю мастацтва «Славянскі базар» у Віцебску Глеб Лапицкий. Удивлять будем многообразием, удивлять будем атмосферой, как всегда, ведь люди говорят, не обязательно попасть на какую-то из сценических площадок, достаточно приехать в эти фестивальные дни в Витебск. Надеемся, что погода нас порадует, нам даст провести все задуманные проекты. Это огромное количество уличных мероприятий, это очень вкусные гастрофесты, это, конечно же, ключевые события на сцене летнего амфитеатра, центрального спортивного комплекса, наших 2 международных конкурса молодых исполнителей и детский конкурс вокалистов. Это огромная выставочная программа, которая насчитывает более 20 проектов. Это наша филармоническая, театральная программа, академическая, кукольная. Более 300 проектов пройдут за эту фестивальную неделю, и каждый для себя сможет найти что-то свое. Приезжайте, мы будем очень вам рады. У пятніцу 17 ліпеня на Беларусь-1 і Беларусь-24 гледачы ўбачаць гала-канцэрт «Саюзная дзяржава запрашае». Праграма мерапрыемства будзе прысвечана знакавым датам у гісторыі нашых краін. Ва ўсіх ёсць свая дарожка, усё выдатна тут, умовы супер. Бадзёра адказаў на пытанні журналістаў і атрымаў неверагодную папулярнасць. 15-гадовы мазыранін Вадзім Ходзік паехаў палоць бульбу, а стаў зоркай садсетак. Ці не закружыла нечаканая слава галаву хлопцу, даведаліся нашы корэспандэнты. Вадзім Ходзік вучыцца ў 10 класе 16-й мазырскай школы. Разам з іншымі навучэнцамі і студэнтамі працаваў на бульбяным полі эксперыментальнай базы «Крынічная». Да яго падышлі журналісты з просьбай пракаментаваць летнюю падпрацоўку. Адказ разышоўся на мемы. Работаю я в первый раз в отряде, все отлично. На полях мы тут собираем, сорняки вырываем, которые трава другая, картошку не трогаем. Ходим по полям, у всех есть своя дорожка, все отлично тут, условия все супер. Работаем, да, я говорю, все в первый раз почти. Все выдали, робу, вода, все имеется, кепки, перчатки, все отлично. Як толькі не каментавалі гэты ролик у соцсетках. Хтосьці адзначыў у хлопца відавочны талент да рэчытатыву, хтосьці сам захацеў у полі папрацаваць, хтосьці проста дзякуе юнаку за пазітыў. Сам Вадзім не чакаў, што за некалькі дзён стане зоркай интернету. Я удивился очень, но мне все просто начинают, я именно не сам увидел, мне начинают все, кто только есть, скидывать, то, что тут, ты. Там же 500 тысяч просмотров, где-то 300 тысяч песни, там все, я читаю комментарии, мем, песня, все начинают. Я же так вот все удивился, не понял, что это, я, еще не понял тогда, что это я, что так залетел, вообще ничего не понимал. Как ты думаешь, что именно стрельнуло? Не знаю, что быстро говорил, наверное, и в рифму случайно попал. Случайно?
До речі, до музыкі Вадим не мае ніякага дачынення, толькі слухае ў навушніках. У школе любімыя прадметы гісторыя і грамадазнаўства. Яму цікава адкрываць для сябе новыя гістарычныя факты. У будучыні хлопец плануе паступаць у юрыдычны каледж і марыць пра прафесію адваката. У студатрадзе упершыню, каб не праводзіць лета дома, вырашыў знайсці карысны занятак. За 10 дзён плануе зарабіць каля 300 рублёў. Пасля гэтага тэрміна хоча працягнуць працу. Речитатив у тебя получился случайно. Может быть, сейчас тоже что-то получится. Там, допустим, йоу-йоу, картошка на связи. Не знаю, может там картошку, сырники срываем, деньги получаем. Вот так вот. Для кожнага з 2000 гомельскіх школьнікаў і студэнтаў летняя падпрацоўка не толькі магчымасць атрымаць першы працоўны вопыт, зарабіць і правесці канікулы з карысцю, але і заявіць пра сябе. Так бы мовіцца, знайсці сваю дорожку да поспеху. Ганна Кустачова, Александр Швыдакоў, телерадиокомпания «Гомель». А зараз да навінаў кампаній. Лета – час яркіх уражанняў і адкрыццяў. Але прыгоды можна знайсці і падчас звычайнага паходу ў краму. У гандлёвых сетках «Еўропт» і «Хіт» стартавала доўгачаканая акцыя «Міньёнаманія». Цяпер звычайны паход за прадуктамі ператвараецца ў займальны квест для ўсёй сям'і і падставу для шчырых усмешак. Падрабязнасці далей у сюжэце. Желтые, озорные и невероятно харизматичные. Миньоны снова в центре внимания. С 13 июля полки любимых магазинов превратились в настоящую игровую арену. Всего в коллекции 18 уникальных фигурок-конструкторов высотой от 7 до 9 сантиметров. Здесь есть футболисты, супергерои, пираты и волшебники. Главная фишка в том, что все детали можно менять местами, создавая собственного неповторимого персонажа. Я думала, они будут такие маловатые. Ну, потом родители были сами в шоке, что они оказались такие великоватые. Они такие вот, типа лего. Там на них, на упаковках из-под них есть такой QR-код. Я сканировал, там посмотрел там на сайте и увидел, что там есть каждый миньон, название и даже шутки про них есть. Мы собираем миньонов, потому что можно собирать коллекцию и собирать их из лего. У меня уже 11 фигурок из всех 18. Я в данный момент очень хочу себе вот этого футболиста. Увидел рекламу и сказал маме, что очень хочется всех собрать. Подарите себе и своим близким яркие летние эмоции, превратив обычные будничные покупки в праздник для всей семьи. Все подробности и правила игры можно найти на сайте minion.europe.by. Успейте включиться в веселую игру и собрать свою уникальную коллекцию миньонов. Виктория Шахворостова, Дарья Дружа, Валерий Капанько, телерадиокомпания «Гомель». Гэтыя і іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працаваў Михаил Синицын. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. В Жлобинском районе в результате ДТП погиб водитель. Установлено, 49-летний мужчина за рулем автомобиля Nissan, двигаясь по улице городского поселка Стрешин, на закруглении дороги не справился с управлением, съехал в кювет и опрокинулся. В результате ДТП от полученных травм водитель скончался на месте происшествия. Неожиданную находку на своем приусадебном участке обнаружил житель агрогородка Караватичи Реческого района. Во время выполнения земляных работ мужчина наткнулся на патроны. Спустя полгода сельчанин вспомнил о своей опасной находке и обратился к правоохранителям. Сотрудники милиции изъяли боеприпасы и назначили по ним судебную баллистическую экспертизу. Согласно заключению эксперта, все патроны изготовлены заводским способом, являются боеприпасами и пригодны для стрельбы. В конце апреля в отдел внутренних дел Мозырского райисполкома поступила серия звонков из аптек райцентра. Сообщалось, что некий мужчина, предъявляя фальшивые рецепты, выписанные на бланке одного из частных медицинских центров Гомеля, пытался приобрести сильнодействующие препараты. В ходе следственных мероприятий правоохранители установили, что к изготовлению поддельных рецептов может быть причастна женщина, работающая в одной из фотостудий Мозыря. По результатам почерковедческой экспертизы установлено, что записи в поддельных рецептах выполнены подозреваемой. По фактам изготовления фальшивых рецептов проводится проверка. Накануне вечером в дежурную часть МЧС поступило сообщение о пожаре в квартире по улице Крестьянской. Горела кухня.
Уважаемые зрители, соблюдайте правила пожарной безопасности. Замените ветхую электропроводку, не используйте неисправные электроприборы и не перегружайте электросеть. Установите в каждой жилой комнате своего дома автономный пожарный извещатель, который в случае пожара подаст громкий звуковой сигнал и предупредит вас об опасности. В случае пожара звоните по номеру 112. Еще одно сообщение о пожаре жилого дома из агрогородка Еремина Гомельского района поступило на пульт спасателей. В результате возгорания поврежден фронтон дома. Основная версия причины пожара – нарушение правил эксплуатации электросетей и электрооборудования. Футболистки Гомеля вчистую проиграли Витебску в чемпионате Беларуси среди женских команд 2026. Встреча 10-го тура прошла 12 июля в городе на Двине. Хозяйки разгромили подопечных Эдуарда Деменковца со счетом 7-0. По итогам 10 игр у Витебска 19 очков, а Гомель довольствуется только 7 баллами. В символическую сборную 15-го тура чемпионата Беларуси по футболу попали два представителя Гомеля. Это Георгий Кукушкин и Кирилл Данилин. Накануне зелено-белые сыграли в ничью с гродненским Неманом 1-1. Автором гола стал Кирилл Данилин. Кроме того, этот удар был признан самым красивым в туре. После первого круга чемпионата Беларуси Вингер вернулся в систему российского Акрона. Нападающий Илья Шуринов покинул расположение жлобинского «Металлурга» и ближайший сезон проведет на правах аренды в Аршанском «Локомотиве». Шуринов играл за «Металлург» с 2021 года и с тех пор выиграл с «Волками» 4 золотые медали чемпионата Беларуси. Всего в форме жлобинской команды провел 282 матча и набрал 21 результативный балл. Названы участники Кубка Салея и Кубка Цыплакова 2026. За Кубок Салея играют команды экстралиги. Из наших команд за трофей поборются Жлобинский «Металлург» и Гомель. Кубок Цыплакова оспаривают дружины, выступающие в высшей лиге.